Кличеш ти, і Господь чує. Кричиш ти, і Господь чує тебе. У беде не покине Он, Господь твой. Кличеш ти, і Господь чує. Кричиш ти, і Господь чує тебе. У беде не покине Он, Господь твой. Пан с вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, сирот нас, собранных во имя Христа, каб скласти Богу найсвятейшую ахвяру, стоять дети, якія перший раз сёння примут святое тело и кровь нашего Пана Иисуса Христа. Это вельми важная хвилина для костела, який радуется новым удельникам стола Пана. Это так само вельми важная хвилина для вас, дети. От гэтай імшы вы будете часто споживать хлеб, які дае вечное жыццё. Няхай гэтае акрапленне святой водой нагадае дзецям і ўсім нам святы хрост, падчас якога мы атрымалі годнасць дзяцей Божых. Пане Ойче святы, Твой Сын нас адкупіў і праз хрост адарыў нас новым жыццём дзяцей Божых. Узглянь на нас і зрабі, каб мы, акропленыя гэтай водой, аднавіліся духом і служили Табе чистым сердцем, праз Христа, Пана нашего. Дорогие дети, попросите зараз ваших батьков о благословении. Нехай мое благословение сподорожничает Тебе, Мария, опекунка верных, нехай объявит Тебе своей опекой. Отца и Сына и Духа Святого. Поклонение Богу, что есть мое избавление, Богу, что есть мое натхнение, слава и честь и поклонение. И честь, и поклонение.
хлопцы дзецям прыходзяць да мяне, бо да іх належыць валадарства нябеснае. І сваёй невыказнай любов'ю Езус паклікаў нашых дзяцей да сябе ўжо ў сакраменце хросту, адольваючы іх удзелам у Божым жыцці. Сёння мы просім вас, дарагія святары, удзяліць нашым дзецям першую святую камунію, каб яны змаглі ўжо поўнасцю удзельнічаць у ахвяры святой імшы. Абяцаем быць для іх прыкладам сапраўднага хрысціянскага жыцця. Як земля прагне воды і сонца, так наши душі прагнуць Бога, Яго бясконцу любові. Надышоў гэты чаканы дзень. Мы стаім перад Богом, і радасць перапаўняе нашае сэрца. У гэту ўрачыстую хвіліну просім вас, шановныя святары, каб на алтары разам з хлебом і віном расклалі ахвяру наше жыццё, наши сем'і, наши радасці і смуткі. Просим, каб вы склали и нашу будущую, наше неведомое завтра, и попросили доброго Бога, каб стерег нас от усіх небезпеків і зла сучасного світу. Так само и вас, коханые батьки, родные и все присутные в костюле, запрошаем до супольной молитвы за нас, как мы заховали верность Богу и у Божьей любови тримаемся до конца життя. Подчас Святой Святой Мши спольно молимся о потребные дары, ласки, Божие благословение для детей нашей парафии, которые приступают в первый раз до коммунии святой. И как мы могли годно скласть на святейшую ахтяру, и просим Бога за наши обряды. Споведаемся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что зграшив я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Апостолов. Калі настаў дзень Пяцідзесятніцы, усе былі разам на адным месцы, і раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі, падзеленыя быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх, і напоўніліся ўсе Духам Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Были в Иерусалиме юдеи, люди побожные з усякого народу под небом. Калі ўзняўся шум гэты, сабралася мноства людзей і захвалявалася, бо кожны чуў іх, што яны гавораць на ягонай мове, і бянтэжыліся, і дзівіліся, кажучы: ці ж усе тыя, хто гавораць не галілейцы, як жа мы чуем кожны сваю мову, у якой нарадзіліся, парфяне і медяне. Пошли, Пане, своего Духа, и над нами обличься земли. Благослови, душа моя, Пана, Пане Боже мой, Ты вельми великий, незлеченные, Пане, Твои справы. Земля наполнилась Твоими створениями. Спаси, Пане, своего Духа. Пан з вами. Читання Святого Євангелія погодля Яна. У той час
Jezus сказал своим вучням: «Коли любите меня, будете заховывать мои заповеди. И я попрошу Отца, и дасть вам іншого сутешальника, ка был с вами навеки. Коли кто любит меня, той заховывая слово мое, и полюбить того Отец мой, и придем до Его, и зробим жилье Его. Кто не любит меня, той не заховывая слов моих. А слово, якое ви чуєте, не моє, але Отца, який послав мене. Я сказав вам гэта, будучи з вами, а сутешальник, Дух Святый, якого Отец пошле у ім'я моє, навучить вас усьому, і нагадає вам про все, що я сказав вам». Это слово Пана. Похваленный Иисус Христос. Милованным Степану, дорогие братья и сестры, дорогие батьки, хрустные. И вы, дети, які сьогодні перший раз приймете Святую Комунію. На початку гэтай науки хотів у вас запитатися. Може, коли і питався. Може, питався хто інший. Але хочу почути вас, що ви відкажете на таке питання. Чи хочете бути у небі? Чи хочете бути у небі? Ага, уже криком оценить. Чи хочете бути у небі? Але що-то так слабовато. Давайте мацнее. Чи хочете бути у небі? А ще мацнее. Добре. А ваші батьки, хресні, запитаємося у їх? Давайте разом. Чи хочете бути у небі? О, ви як добре відказали. Одразу, з першого разу. І так само сьогодні хочете бути у небі? Хочете. Але так ви застановились. Напевно подумали, ну сьогодні може не, бо треба відсвяткувати першу комунію. А пізніше може. Бо сьогодні велике свято. Свято і для усього Костела, бо свято з послання Духа Святого. День народження Костела, можна сказати. Але так само свято для нашої парафії, для усіх вас. Урочистость першої святої комунії. І у этот день вы такие все пригожие. А пригожие не только потому, что маете белое одеяние, белые альбы. А может кто откажет, чему вы сегодня такие пригожие? Тому что сердце ваше так само очистилось. Так. Вчора ви перший раз приступили до сповіді. Вчора ви посповідалися, попросили Бога пробачення за свої грехи, які ви зробили. І ваше серце стало чистим. Чистим, як гэті альби. Як гэті біле одіння. А коли на гэтым білому одінні буде пляма, то що треба зробити? А коли у серці буде грех, що треба зробити? Посповідатися. І ви гэта уже вельми добре ведаете. Бо після першої сповіді, тепер будете часто до сповіді приступати, як часто приймати святую комунію. Раз 2 года ви підрихтовувалися до цього дня. І вас навчали, вам розказували, що означає, як великий дар ми отримуємо, коли приймаємо Пана Єсуса у комунії. Може, так само мені підскажете, мені, батькам, ще раз, як усі разом. Ми почули. Що це означає? Що нам дає комунія святая Пан Єсус, який до нас приходить? Это только хлеб? Нет. Это оплатка? Нет. А кто это? Тело Пана Єсуса. Сам правдивый Божий Сын до нас приходит. Наимилейшие, гэтые дети, отложенные от нас святых рост, называются детьми Божьими,
і сапраўды імі з'яўляюцца. Дарагія бацькі, вы да гэтага часу стараліся выхоўваць сваіх дзяцей у веры так, каб захаваць у іх Божае жыццё і развіваць яго. Падчас хросту вашых дзяцей вы ўручылі свечкі, сімвал Хрыста, які з'яўляецца сапраўдным святлом. Цяпер дзеці прымуць святло, запаляць свае свечкі ад пасхалы, сімвала Езуса Хрыста з мёртвых паўстала. Прыміце святло Хрыста. Освяти гэтыя дары красою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вечары узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыща в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і хліб збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно.
вось баранок Божий, вось той, кто бери на себе грехи свет, благословленные, покликанные на вечеру Его. Пане, я не варты, как ты увайшов до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Все наполнились Духом Святым и обвещали великие справы Божии. Аллилуйя.
Боже, Ты щедро наделяешь свой костел небесными дарами. Заховай, просим, спасланую нам ласку, как действенным был у нас дар Духа Святого, а духовный по силам да помог нам досягнуть вечного откупления. Раз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в упокое Христа. Аллилуйя, аллилуйя. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя.